Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Новыя гарызонты Гомельская і Карагандзінская вобласці падпісалі пагадненне аб супрацоўніцтве. У Гомеле установлена памятная інфармацыйная таблічка з QR-кодам аб героі Савецкага Саюза Дмітрыі Пеняскове. Дакладна па графіку на Гомельшчыне пачалося адключэнне ацяплення. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сёння працягваецца афіцыйны візіт дэлегацыі Гомельскай вобласці ў Карагандзінскую вобласць Казахстана. У праграме афіцыйныя сустрэчы, наведванне прадпрыемстваў і падпісанне пагадненняў. Галоўная падзея сённяшняга дня – афіцыйная сустрэча старшыні аблвыканкама Івана Крупко з акімам Карагандзінскай вобласці Ермаганбетам Булекпаевым. На тэрыторыі нашага рэгіёну сканцэнтраваны буйныя горназдабываючыя металургічныя прадпрыемствы, прадпрыемствы лёгкай харчовай прамысловасці, машынабудавання. Мы экспартуем сваю прадукцыю ў 50 краін свету. Упэўнены, што перспектывы ў нашага партнёрства вялікія. Ёсць глеба для міжрэгіянальнага супрацоўніцтва і мы можам працаваць напрамую, адзначыў акім. Па яго словах, рэгіёнам Беларусі і Казахстана трэба не канкурыраваць, а разам выходзіць на новыя рынкі іншых краін, у тым ліку праз стварэнне сумесных прадпрыемстваў. Пагадненне аб супрацоўніцтве паміж Гомельскай і Карагандзінскай абласцямі было заключана ў 1996 годзе. Сёння кіраўнікі прадпрыемстваў з Гомельскай вобласці прывезлі новыя прапановы. Аб магчымасцях паўднёва-ўсходняга рэгіёну Беларусі ішла размова падчас прэзентацыі эканамічнага і інвестыцыйнага патэнцыяла вобласці. Па словах старшыні аблвыканкама Івана Крупко, Казахстан уваходзіць у тройку гандлёвых партнёраў Гомельшчыны. За апошнюю пяцігодку агульны тавараабарот вырас у 1,5 раза. Непасрэдна ў Карагандзінскую вобласць пастаўляецца прадукцыя Рагачоўскага МКК і Тураўскага малочнага камбіната, БМЗ, мясакамбінатаў, рэчыца дрэў, мэблевай фабрыкі «Прагрэс» і іншых. У сваю чаргу імпарт з Карагандзінскай вобласці прадстаўлены фасфатамі кальцыя, вырабамі з чорных металаў, ферасплавамі і абсталяваннем. Іван Крупко і Ермаганбет Булекпаеў падпісалі новае пагадненне паміж Гомельскім абласным выканаўчым камітэтам і акіматам Карагандзінскай вобласці аб супрацоўніцтве ў гандлёва-эканамічнай, навукова-тэхнічнай і культурнай сферах, а таксама план мерапрыемстваў на 2025-2026 гады, які стане дарожнай картай для рэалізацыі гэтага пагаднення. Гомельшчына дала радзіме больш за 100 герояў Савецкага Саюза. Адным з іх стаў ураджэнец Гомеля Дмітрый Нікандравіч Пеняскоў, савецкі афіцэр-пехацінец, удзельнік Курскай бітвы. Вызваляў Беларусь, Польшчу, праявіў выключную мужнасць падчас берлінскай наступальнай аперацыі. У рамках святкавання 80-годдзя вялікай перамогі ў гонар героя ў абласным цэнтры устаноўлена памятная інфармацыйная таблічка. Унікальны QR-код вядзе да відэароліка пра героя ураджэнца Гомельшчыны. Месцам размяшчэння памятнай таблічкі з унікальным QR-кодам стала аптэка па вуліцы Пеняскова. Гэта адзін з аб'ектаў гомельскага гандлёва-вытворчага рэспубліканскага унітарнага прадпрыемства «Фармацыя», якое адным з першых далучылася да маштабнага марафону тэлерадыёкампаніі «Гомель». Участие в телемарафоне «80 лет Великой Победы» – это огромная честь для всего коллектива нашего предприятия. Это возможность каждому из нас проявить свою гражданскую позицию и показать, что мы за мир, независимость, единство, что мы помним и чтим нашу историю. Шанаваць памяць продкаў, быць ім удзячнымі за іх подзвіг – гэта ў беларускай традыцыі. У год 80-годдзя перамогі ў вялікай айчыны шмат робіцца для таго, каб захаваць памяць пра вайну і перамогу. Захаваць не проста дзеля памяці, а для таго, каб новыя пакаленні ўсвядомілі кошты мірнага жыцця і неабходнасць берагчы яе. У калектыве прадпрыемства «Фармацыя» гэта разумее кожны. Напярэдадні 9 мая супрацоўнікі ўдзельнічаюць у розных мерапрыемствах і праектах, якія дазваляюць захоўваць памяць аб героях. Святлана Устюхова працавала на прадпрыемстве з 1967 па 2022 год. Аб яго гісторыі, ветэранах Вялікай айчыннай вайны, якія на працягу 10-годдзяў былі членамі калектыва, ведае не па чутках. На нашем предприятии всегда чтили память тех людей, которые защитили Родину в годы грозного лихолетия. Я очень большой теплотой вспоминаю
Марию Иосифовну Чугункину. Ее военные заслуги отмечены орденом Великой Отечественной войны второй степени, медалью за отвагу. Сёння на прадпрыемстве берагуць традыцыю памятаць падзеі вялікай айчыны. Асаблівая ўвага надаецца падтрымцы ветэранаў і выхаванню моладзі. Наша задача хранить память о этих героях и передавать последующим поколениям, чтобы не забывали о тех страшных днях и помнили героев, которые защищали нашу землю. Гомельшчына радзіма герояў, чый подзвіг назаўжды ўпісаны ў гісторыю вялікай перамогі. Яны ішлі ў бой без страху, стаялі да смерці, аддавалі жыцці, каб сёння над нашай краінай было мірнае неба. Сучасныя беларусы памятаюць тых, хто абараняў родную зямлю, гарэў у танках, ішоў у атакі, хто ў гераічным падполлі і ў партызанскіх паходах набліжаў доўгачаканы май 1945-го. Юлія Харошына, Ганна Кустачова, Сергей Лукашук. Телерадиокомпания «Гомель». У Светлагорскім раёне стартавала абласная маладзёжная будоўля. Месцам працы студатрадаў рэгіёну абраны мемарыяльны комплекс «Багратіён». За ходам працэсу назіралі нашы корэспандэнты. Для Дзяніса Антоненка бягучая будоўля другая па ліку. Малады чалавек актыўны член БРСМ і добра сябе паказаў падчас работ на лядовым палацы ў Светлагорску. Студатрадаўскі вопыт прыйшоўся Дзянісу па душы, таму ён вырашыў паспрабаваць свае сілы на новым аб'екце. Работа в студотряде – это полезное дело, которое помогает не только пообщаться со своими сверстниками, заработать денег, но и сделать полезный вклад для своей страны. Атрад «Памяць пакаленняў» сфарміраваны з навучэнцаў Светлагорскага індустрыяльнага каледжа. Байцы выконваюць абавязкі падсобных рабочых, капаюць траншеі, убіраюць будаўнічае смецце і заліваюць бетон. Для моладзі гэта добрая практыка і магчымасць зрабіць уклад у агульную справу добраўпарадкавання мемарыялу. Я приехал студенческим отрядом «Память поколений». В составе у нас 10 человек. И работаю уже на протяжении 2 недель. Это даже по счету на то, что я здесь нахожусь, я могу оставить вклад в реконструкцию этого исторического места. Для нас большая честь находиться здесь и участвовать в строительстве мемориального комплекса, посвященному операции «Багратион». Сама операция сыграла важную роль в победе Советского Союза над фашистской Германией. Мы очень уважительно, трепетно относимся к данной возможности, к строительству данного мемориального комплекса. Ну и мы каждый день работаем, трудимся как надо. Работы на Багратіёне пачаліся ў студзені. Зараз знешні корпус музея мемарыяла ўжо набыў канчатковыя рысы. Таксама пасля рэканструкцыі тут з'явіцца новы памятны знак, тэхніка, якая прымала ўдзел у аперацыі, і плошча воінскай славы. 95% коробки здания каменской работы уже выполнены. Внутри ведется отделка помещений, штукатуривание. Работы выполнены в среднем где-то процентов на 15. Студотряды у нас задействованы сейчас на данный момент. Они подготавливают цоколи к утеплению. Где-то в подсобных работах помогают каменщикам. Как бы ребята полноценно работают. Приятно. Наступальная аперацыя пачалася 23 чэрвеня і доўжылася 68 дзён. Багратіён аб'яднаў войскі 4 франтоў і паклаў пачатак вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Аднаўленне мемарыяла – дадатковая магчымасць захаваць гісторыю і вывучаць яе не толькі па падручніках, але і мясцінах баявой славы. Алеся Зайц, Уладзіслаў Казлоў, телерадыёкампанія «Гомель». Да плавання гатовы. Прадукцыя аднаго з вядучых кабельных прадпрыемстваў Беларусі атрымала сертыфікацыю для суднабудавання. Звыш 220 тыпаў кабеляў рознага прызначэння прайшлі іспыты і ўжо чакаюць адпраўкі ў плаванне. Ці гатова прадпрыемства Гомельшчыны да канкурэнцыі і ці задаволяць мазырскія магутнасці патрэбы рынку? Падрабязнасці ў Таццяны Піменёнкавай. І ў агні не гарыць, і ў вадзе не тоне. Менавіта так жартуючы выказваюцца пра кабель для суднабудавання на мазырскім прадпрыемстве. Для яго вытворчасці задзейнічаны ўвесь парк абсталявання, бо гэты кабель можа быць як у сілавым выкананні, так і для подключення розных сістэм морского судна. У нас большой парк оборудования, много взаимозаменяемого оборудования. И если, скажем так, будет узкое место, это вот эта линия, у нас есть парк других линий, которые придут к ней на подмогу. Мы наблюдаем производственный процесс наложения оболочки методом экструзии. Мы уже над этим проектом около 2 лет занимались. Соответственно, проделана большая работа, были изготовлены опытные образцы, выполнена постановка на производство.
Выпускать продукцию для суднабудавання не так і проста. Ад надзейнасці кожнага з кампанентаў залежыць бяспека і эфектыўнасць флоту. А таму кожны мазырскі кабель праходзіць іспыты ва ўласнай лабараторыі прадпрыемства. Галоўныя патрабаванні – павышаная механічная трываласць і высокі дыяпазон тэмпературнай эксплуатацыі. Кабель для суднабудавання дагэтуль беларуская прамысловасць не вырабляла. Гэта робіць Мазыран унікальнымі. Ды толькі асноўны рынак збыту – Расія. А там гэта справа не новая. Канкурэнцыя вялікая, але унікальныя тэхналогіі і матэрыялы мазырскага кабельнага прадпрыемства не мае аналагаў нават у суседзяў. Хотим заходить на рынок Российской Федерации с инновационным кабелем, который еще пока аналогового не существует. Мы на первом этапе. На сегодняшний день наша продукция закладывается в проекты. Это в районе 20 проектов. Это различные судостроительные заводы Российской Федерации. Ну, первоначально мы планируем, что увеличим экспорт на $4 миллиона. І на гэтым не спыняюцца. Кабельнае прадпрыемства ўжо працуе над атамным суднабудаваннем. Гэты кірунак даволі перспектыўны. А вось магутнасці па вырабніцтве такой номенклатуры на тэрыторыі Беларусі ёсць выключна у мазырскага прадпрыемства. Тацяна Пеменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Холод змяніўся на цёплае надвор'е. Гомельскім аблвыканкамам прынята рашэнне аб адключэнні ацяплення. Некаторыя тэрыторыі ўжо засталіся без абагравання. Першымі на летні перыяд перайшлі Светлагорскі, Гомельскі, Жыткавіцкі, Нараўлянскі, Ргачоўскі, Октябрьскі, Калінкавіцкі і Жлобінскі раёны. В связи с установившимися положительными температурами воздуха, с благоприятным прогнозом, местные органы власти в соответствии с нормативной документацией начинают принимать решения о завершении отопительного периода, ну и отключении отопления как в жилом фонде, так и на социально значимых объектах. У Гомелі апошнія раёны адключаць ад ацяплення сёння і заўтра. Экскурсії у следчы ізалятар, прамыя эфіры з засуджанымі і як кур'ерам зарабіць на тэрмін. Камісія па справах непаўналетніх з прадстаўнікамі Гомельскага абласнога суда, абласной пракуратуры і супрацоўнікамі УУС абмеркавалі вынікі працы з папулярнымі ў маладзёжным асяроддзі блогерамі і лідарамі грамадскіх меркаванняў. Адна з галоўных задач, якія стаялі перад інфлюэнсерамі, праз свой блог данесці да моладзі, іх бацькоў і грамадзян у цэлым аб наступстве правапарушэнняў і злачынстваў. Падача матэрыялу можа быць рознай, ад інтэрв'ю засуджаным да экскурсіі на турму і што можа быць, калі павесціся на лёгкі заробак. Мы работаем со средствами массовой информации, мы работаем в социальных сетях, ну и хотим, в частности, к нашей работе привлечь и блогеров, при помощи которых будем решать те проблемы, которые на сегодняшний день существуют в подростковой среде. Во-первых, как блогеры мы должны послужить примером для своей аудитории и показать на своем примере, что нужно совершать добрые дела, а через добро и свой позитивный контент, конечно, мы можем спасти даже чью-то жизнь, потому что человек будет сидеть с плохим настроением, откроет наш ролик, и просто это ему поднимет настроение, и он уже не совершит тот плохой поступок, который мог бы совершить. Либо, наоборот, предотвратим то преступление, делая определенный контент, и в целом послужим на пользу общества. Адно з прапаноў, каб павялічыць ахоп мэтавай аўдыторыі, у блогерскую каманду варта ўключыць блогераў ва ўзросце 15-17 гадоў, якія здымаюць так званы трэш-кантэнт, часам парушаючы грамадскі супакой. Іх ролікі набіраюць мільёны праглядаў, толькі з імі неабходна правесці пэўную працу, каб накіраваць іх у патрэбнае рэчышча. З 15 красавіка ў Гомельскай вобласці ўводзіцца забарона на лоўлю судака. Яна прадоўжыцца да 30 мая. Агульная нераставая забарона ў Гомельскай вобласці сёлета дзейнічае з 20 сакавіка па 18 мая. У гэты перыяд аматарскае рыбалоўства дазваляецца толькі адной вудай у светлы час сутак з берага. Открывается запрет на вылов судака. Это что означает? Что пойманный законным образом судак в это время
должен быть как можно более аккуратно снят со снасти и выпущен в живом неповрежденном виде обратно в водоем. За парушэнне прадугледжана адміністрацыйная адказнасць. Штраф для грамадзян можа скласці ад 10 до 30 базавых велічынь. Акрамя таго, прадугледжана пакрыццё шкоды навакольнаму асяроддзю ў трайным памеры за кожную канфіскаваную асобіну. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Дачник обвиняется в убийстве знакомого. Потерпевший приехал по хозяйственным делам в деревню Романовичи Гомельского района. Вместе со знакомым отправился в гости к местному жителю. Мужчины совместно распивали спиртные напитки. В какой-то момент между ними вспыхнул конфликт, в ходе которого хозяин дома нанес погибшему несколько ударов табуреткой и ножом. От полученных телесных повреждений гость скончался на месте происшествия. Для сокрытия следов преступления злоумышленник закопал тело на приусадебном участке. Правоохранителям удалось задержать подозреваемого. К нему применена мера пресечения в виде заключения под стражу. В Гомеле нетрезвый мужчина избил шваброй супругу. Во время этого в квартире находились 3 малолетних детей. Женщину госпитализировали с переломами ребер и поврежденными легкими. В отношении агрессора возбуждено уголовное дело. Стоит отметить, в биографии фигуранта есть судимость по наркотической статье и за грабеж. В Чечерске неизвестный похитил имущество из строящегося дома. На полу в подвальном помещении был обнаружен изъят след подошвы обуви. По подозрению в совершении кражи правоохранителями задержан местный житель, у которого в доме были обнаружены часть похищенных вещей. Мужчина свою вину признал, в содеянном раскаялся. По данному факту возбуждено уголовное дело. В регионе ликвидированы 17 пожаров травы и кустарников на территориях 11 районов области, а также 5 лесных возгораний в Калинковичском, Речицком и Светлогорском районах. Уважаемые зрители, с начала года в области зарегистрировано 664 пожара в природных экосистемах. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Не выбрасывайте незатушенные окурки и спички. В сухую ветреную погоду воздержитесь от разведения костров и сжигания растительного мусора на дворовой территории. За незаконное выжигание сухой растительности, трав на корню либо непринятие мер по ликвидации палов виновные лица привлекаются к административной ответственности в виде штрафа в размере до 30 базовых величин. Между тем, в Калинковичском районе случился пожар. В деревне Березняки уничтожены 3 хозяйственные постройки и кровли, а также повреждены стены и имущество в доме. Вероятная причина произошедшего – неосторожное обращение с огнем. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Хоккейный клуб «Витебск» максимально приблизился к победе в финальной серии плей-офф белорусской экстралиги против «Юности». Первые 3 матчи серии до 4 побед завершились в пользу северян 4-2 и 2-1. Вторая игра осталась за столичным клубом 3-1. 4-й поединок финала принял Витебский Ледовый дворец. Хозяева открыли счет уже на 5-й минуте усилиями Евгения Останкова. Но довольно быстро форвард «Юности» Павел Куликов вернул на табло равенства. Правда, лидерами на перерыв все равно ушли северяне, в составе которых большинство реализовал Александр Левко 2-1. Во втором периоде заброшенных шайб зрители не увидели, а в заключительной 3-й минчане повернули ход игры в свою пользу. Сперва Куликов оформил дубль, а спустя 4 минуты Иван Косаренков в меньшинстве вывел гостей вперед. До виктории в основное время «Юность» не дотерпела 30 секунд. Александр Гончаров перевел встречу в овертайм. Дополнительный отрезок не продлился и 5 минут. Победу Витебску со счетом 4-3 принес Максим Лемишевский. Таким образом, подопечные Романа Юпатова теперь ведут в серии со счетом 3-1 и находятся в одном шаге от завоевания первого в истории клуба Кубка Президента. 5-й поединок финала Экстралиги 17 апреля примет Чижовка-арена. Начало встречи в 20:00. Белорусские шахматисты завоевали 4 медали на старте чемпионата мира среди юношей и девушек по рапиду и блицу. Соревнования проходят на греческом острове Родос. Первые комплекты наград турнира были разыграны в быстрых шахматах. Среди девушек до 18 лет золото выиграла Ксения Норман. Серебряной медалисткой стала Юлия Леонова. У парней до 12 лет звание чемпиона мира добился Дамир Булгак. А у девушек до 14 лет бронзу завоевала Ника Венская. 16 и 17 апреля на Родосе будут определены победители и призеры в молниеносных шахматах.
Сборная Беларуси по мини-футболу завершает отборочный турнир чемпионата Европы 2026 года встречи на Мальте. Сегодня в городе Гзира подопечные Александра Черника в ранге победителей квалификационной группы 2 встречаются с аутсайдерами-мальтийцами. В первом круге белорусы разгромили команду Мальты с результатом 5-0. Кроме того, наша сборная дважды обыграла финнов 3-0 и 3-1. В первом туре сыграла в ничью с итальянцами 2-2, а на прошлой неделе в решающем матче за первое место одолела их со счетом 2-1 и завоевала путевку в финальную стадию континентального первенства. Белорусская сборная второй раз в своей истории пробилась в число лучших дружин Европы. В 2010 году на ЧЕ в Венгрии команда Валерия Дасько не смогла выйти из группы, пропустив вперед будущего чемпиона Испанию и серебряного призера Португалию. Белорусские Екатерина Якушева и Екатерина Тимошенко вошли в пятерку сильнейших на чемпионате Европы по тяжелой атлетике, который проходит в столице Молдовы Кишиневе. Девушки определяли сильнейших в категории до 59 килограмм. Выступление в рывке обе белоруски начали с 2 успешных подходов, после чего совершили неудачные третьи попытки. Екатерина Якушева в итоге остановилась на отметке 89 килограмм. Екатерина Тимошенко взяла на килограмм меньше. В толчке Якушева последовательно справилась со штангой весом 105, 107 и 110 килограмм. Тимошенко записала в актив 108. Общий результат Якушевой в двоеборье составил 199 килограмм и принес ей 4-е место. Тимошенко расположилась вслед за соотечественницей с суммой 196 килограмм. В Казани завершился третий соревновательный день чемпионата России по плаванию 2025 года, на котором выступают белорусские спортсмены. Участие в соревнованиях принимают около 700 пловцов из разных регионов России, а также более 20 представителей Беларуси. В третий день в Казани состоялись 9 финалов. Наши спортсмены боролись за медали в смешанной эстафете 4 на 100 метров вольным стилем. Стадию квалификации Алексей Рылько, Владислав Макаревич, Александр Шлейко и Марина Василевич преодолели 7-м результатом. В финале белорусский квартет занял 6-е место со временем 3 минуты 38,37 секунды. Золото в этом виде завоевала команда Санкт-Петербурга. Белорусская теннисистка Арина Соболенко без борьбы стала четвертьфиналисткой турнира ВТА 500 в немецком Штутгарте. В поединке 1/8 финала первая ракетка планеты должна была встретиться с россиянкой Анастасией Потаповой, но она сообщила в соцсетях, что не сможет выйти на корт из-за травмы левой руки. Таким образом, Арина Соболенко начнут выступление в Штутгарте с четвертьфинала, где ее соперницей будет победительница встречи между россиянкой Дианой Шнайдер и бельгийкой Элизой Мертенс, которая на старте переиграла белоруску Александру Соснович. Новый спортивный сезон на гребном канале Бреста откроют республиканские соревнования по гребле на байдарках и каноэ памяти защитников Брестской крепости. Турнир организуют в 13-й раз. В нынешнем году он пройдет с 16 по 19 апреля. Соревнования личные. В них принимают участие юниоры и юниорки 2007-2008 годов рождения и младше. На дорожках гребного канала сильнейших определят команды Минска и областей Беларуси, а также центров и училищ Олимпийского резерва спортивных школ. На старт гребцы выйдут утром 17 апреля. Юноши и девушки в экипажах-одиночках проведут гонки на байдарках на 200, 500 и 1000 метров. Такие же дистанции предусмотрены для юных каноистов. Экипажи двойки на скорость преодолеют 500 метров.